У Гомелі адбыўся адкрыты турнір па спартыўных бальных танцах. У спаборніцтвах прынялі ўдзел прадстаўнікі самых розных узростаў з Беларусі, Расіі і Украіны. Падрабязнасці ў нашым наступным матэрыяле. Рытмічныя самба, румба і чача-ча, запальная танга, павольны вальс. Адкрыты турнір па спартыўных бальных танцах аб'яднаў у Гомелі лепшых прадстаўнікоў 40 танцавальных клубаў Беларусі, Расіі і Украіны. У спартыўным комплексе «Лакаматыў» на паркеце сышліся танцоры найвышэйшага класа, удзельнікі міжнародных турніраў, а таксама тыя, хто робіць першыя крокі ў свеце спартыўнага танца. Напружаная барацьба ператварылася ў своеасаблівы раскошны баль. Здавалася, што удзельнікі не супернічаюць, а просто атрымліваюць задавальненне ад танца. Майстэрства танцавальных пар і соло ўдзельнікаў члены журы і гледачы змаглі ацаніць у еўрапейскай і лацінаамерыканскай праграмах. У гэтым свяце прыгажосці і грацыі прынялі ўдзел больш як 400 спартсменаў. Малодшым з іх было ўсяго па 4 гады, старэйшым – за 35. Аб'ядноўвалі канкурсантаў шчырая любоў да танца і адданасць сваёй справе. Благодаря такім торжественным мерапрыяццям появляется большой интерес как у детей, родителей их в этом виде искусства и спорта. Это очень сейчас стало популярным. К тому же способствуют этому такие проекты, всеми известные, как «Танцы со звездами». Поэтому сейчас в нашей республике танцы на подъеме. Спаборніцтвы прайшлі ў 35 узроставых і кваліфікацыйных групах. У кожнай вызначаны свае пераможцы. Строга ацэньвалася тэхніка і самападача танцавальнага нумару. А таму да турніру ўсі пары падрыхтаваліся вельмі адказна. Прыемна, што сярод пераможцаў і прызёраў шмат прадстаўнікоў гомельскіх танцавальных клубаў. Пабеда далася вельмі тяжело, пастаянныя трэніроўкі. Індывідуальныя заняцці. Работалі. Результаты есть. Танцы – это жизнь, это эмоции, это хорошее настроение, это здоровье. Но это жизнь. Наша семья. Пераможцы адкрытага турніра па спартыўных бальных танцах атрымалі ганаровыя дыпломы і медалі, а гледачы – прыемныя эмоцыі і ўражанні. Вераніка Варашыліна, Валерый Гапанько, Тэле, Радыёкампанія, Гомель.